вітанне сябры у жывым эферыбістату перадача двубой замі вядоцца вітальцы ганкоў Дбой гэта дыскуссия спрэчка аргументы эмоцыі Удзельнікі праграмы людзі якія маюць розныя погляды падыходу да нейкай важной праблемы Та сённяшняго Дбо ці пачаў лука жэнка транзт улады і якая роля ў гэтым всебеларусга народного схода. удель сённяшм дыскусіі палітолагі павелсурытане павел. і Петр жковскі добрый вечер коротко погляду апонентаў можна представить так Лашенко недзеля таго топіў і топец краіны ў крыві каб сысці з ключавой пасадай занятьць крэсла не дома каго таксама трибулічваць што ва умовах войны унутранага террору стварэнне розных центрнтраў улады небяспечна для стабільнасці і трываласці сістэмы лішаць павел вусов Уся гісторыя з беларусм народным сходам сведчыць что лукашенко рыхтуе запасны варыянт на выпадак сыходу з пасады прэзідэнта ў 2025 адкрытым застаецца пытанне ці з'яўляецца гэта планом б альбо планам а заявяўляе Пётр рудковскі Ну што ж перед пачаткам дыскусіі давайте паглядзім сюжэт італя баббіа які праставіць тэму сённяшняго дубою асабліва і гэтым разам зацверджаны канстытуцыяй у беларусі распачалося вылучэнне кандыдатаў у новых гэтак званый канстытуцыйны орган усебеларускі народны сход а ўжо 24 25 красавіка як паведамі ў прэм'ер-міністр роман галоўчынка у отводится первоешее поседжание онсемогоосклиания это и торжественно должно быть но ну и самое главное содержательно чтобы вот так было как выборы в россии комар носа не поточит и размовы пра стварэнне ўселарускага народнага сходу як найвышэйшага органу улады актыўна загучалі звуснаў лукашэнкі пасля выбораў 2020 -го. два гады пазней статус зацвердзілі на гэтак званым рэферэндуме паводле шэрагу палітычных аглядальнікаў на сцэнарыі калі б лукашенко узначаляў НС настойваў Крэлі каб забяспечыць транзит улады як у сітуацыі з нур султаам назарбаевым у казахстане голоса падчас апошніх парламенцкіх выбораў Лашенко заявіў, што нікуды не збіраецца сыходзіць. Ён таким чынам рыхтуе Беларусь для свайго нехуткаго сыходу. Он не збіраецца ніда сыходзіць. Здаре пакуль дазваляе і ён узначаліць гэты самы сход, стане старшынём прэзідыума плюс к тому у наступным годзе он пойдзе на прэзідэнцкія выборы згодна з абноўленанай канстытуцыі усебеларускі народны сход мае права зацвярджаць ваенную дакрыну ды іншыя важныя документы прапаноўваць правядзенне рэферэндумаў уводзіць военноеннае становішча разглядаць права легітымнасці выбараў і нават зняць прэзідэнтас- пасады у выпадку сістэматычнага або грубога парушэння ім канстытуцыі. Атрымоўваецца новы орган можа уяўляць небяспеку дыктатару, які сістэматычна парушае гэтую канстытуцыю ўжо не першы год. Навошта тады ствараць яшчэ адную структуру ў сістэме ўлады, якая можа адхіліць ад яе Лукашэнку, злытванне картаў пад розныя сцэнары. Вось будзе штосьці не так. З палатай прадстаўнікоў. Ну вось у нацусе беларускі народны сход. Будзе штосьці з усе белларускім сходам не так. Ну Нажа ж, глядзіце палата прадстаўнікоў, гэта ж самае важнае. Ну а што ты будзе з ты мець з тымі не так? Ну прэзідэнцкая ўлада. Усяго ў склад усе беларускага народнага сходу маюць увайсці 1200 кандыдатаў, у якіх фармальна падзеляць на тры катэгорыі. У першую войдуць депутаты розных узроўняў у другую чыноўнікі астатнюю траціну будзе складаць гэтак званая грамадзянская супольнасць ці значыць гэта что нова створаны орган будзе сапраўды народны і будзе нагадваць як выказваўся лукашенко старажытная полацкая веча палітыка натольля ббецька думае что беларусы у гэтым выпадку не будуць уплывацьні на якія важные рашэнні для краіны мне гэта нагадваць такую сітуацыю что на Клан, на правя клан лукашенко його таншэнні яны собрались на приєную такую сходку і жарать шашлыки а усім астатнім дають магасці каб'я яны пачулі і И пах і дымок гэтага шашлыка. Анатольлябецька падкрэслівае, Ч слабейшы кіраўнік дзяржавы, тым большрувасткаю выглядае самаяя дзяржаўная сістэма. Гэта як мяркуе палітычны аглядальнік радыё Свабоды валеры Карбалеві можа прывесці да разбалансавання ўлады, калі лукашенко рэальна пакіне сваю пасаду. Нам вот это время бы не сазнаць какой-то хаос во власть. Менавіта ў гэты момант ладу могуць паспрабаваць падзяліць паміж сабой усе створаныя Лашэнкам структуры, Нацыянальны сход, советвет Рспублікі, са Совет міністраў, усебеарускі народны сход,го усе стады нова створаны орган не здолее выконваць у складзеных на яго канстытуцыі абавязкі. Таму што что такое усе беларускі народны сход? 1200 чалавек собираются в ад одном зале, тягам двух- трох дзён буду нешта прыва. Ну, як можа можа тысяч тысяч чалавек кіраваць дзя державы Учаснікі всебеларускаго народнага сабраня Ці значыць гэта што лукашенко можа прызначыць замест сябе кіраваць гэтым сходам цалкам лояльную да сябе фігуру каб фармальна кіраввацькт структурай і адначасова выконваць абавязкі прэзідэнта хутка можа пачацца вайсковая скалаца з тэрыторый беларусі Некая дынаміка якая можа змяніць сітуацыю ў краіне, І тады ўжо не важ ўсебеларускі народны сход лаяльныя гэтыя вось чыноўнікі топ-чыноўнікі так званыя рэжыа да Уупашэнкі нелаяльныя ці нехта новы з'явяцца нейкія новыя фігуры Дарэчы у прэзідыумусе беларускага народнага сходу маюць уласці 12 асобаўто менавіта гэта будзе стане вядома ўжо найбліжэйшым часам. Тож, і зараз паводле правілаві традыцыя двубоя сённяшні удзенькі спачатку па адной хвіліне коротка выкажаць сваё стратэгічнае стаўленне да азначанай у нашай праграме тэме крыласка пайлусу у сюжэце ўжо ўсё было фактычна сказана у беларусі сфарміравўся жорсткі я лічу нетаталітарны режим можна яго назваць на лектаральны таталітарызм, які так ці інакш патрабуе абсалютнай кансалідацыі мабілізацыі ўсіх структур. І ў гэтай сістэме ключовую ролю, канешне ж, гуляе правадыр, якімі з'яўляецца Лукашка. І ўвесь апарат уся сістэму і рэжым як такі працуе на ўтрыманні якраз такія такой канфігурацыі, дзе Лашка застанецца пры ўладзе. і любы сыход, любая перарансфармацыя. Цэнтр ўлады канешне для такой сістэмы неотэталітарнай, жорскай цэнтралізаванай яна небяспечна. І па персанальных псіхалагічных функцыях мы бачым, што для Лукашенко ўлада гэта ўсё сыходзіць дзяліцца ўладай ён не збіраецца. Аддзякую пал уклаліся хлінку і калі ласка Петрковскі ваша філінка можа бытьць вы таксама сканструйце на тым чым адрозненне вашай пазіцыі ад пазіцыі пала аўтакраты схільныя пакідаць сваю пасаду кіроўную пасаду неасхільныя. Ці аўтакраты схільныя пакідаць адну пасаду, каб змайстрава для сябе іншую, таксама няасхільна, але калі сітуацыя прымушае то так. Лукашенко не збіраецца пакідаць пасады, удзел в уладных структурах. Але уся гэтата гісторыя за усе беларускім народным сходам паказвае на тое, што гэта для яго запасное место і што ён і яго окружэнне у сур'ёз думаюць пра тое, каб ён сышаў з пасады прэзідэнт. Дзякуй, ну настаў настал час для пытанняў, каб мы удакладнялі пазіцыі, высвятлялі па магчымасці ісці ну, Мо, Павел да вас мне першы адразу ўзнікла такое лагічнае пытанне. Ну калі вось ніхто нічога не збіраецца меняць, для чаго ствараць, Гэты всібеларускі народны сход, ну, в новай форме, як ён паводле mm. новай канінтуцыі за друг -го года было, ці па ўсёмальна збіраліся нейкія актывісты без всякихх канінцынных правў гаварылі там раз пяць гадоў і разыходзіліся. А зараз яму, як мы бачылі в сюжэце нададзены вось такія правы нават здымаць прэзідэнта, то хіба это не разбалансцілоўка, пэўная ўлады. А тут ўсё якраз такі лагічна пра гэта частка ўзгадваў мой апанент. Часткова гэта было сказанае ў сюжэце, што ўзнікла пэўная сітуацыя, крызісная сітуацыя ў дватым годзе надбылася раз разбаліроўка лады адбыўся крызіс легітымні легітымнасці і а, мы бачылі даволі сур'ёзны ціск Масквы фактычна усе рыторыка звязаная з нейкімі канстытуцыйнымі рэформамі стварэння нават шмат партыйнай сістэмы яна ішла ад крамля і вельмі актыўна мусівалася яна хадзіла ў грамадстве грамадства чакала менавіта такіх канституцыйных рэформаў што лукашенко збіраецца сыходзіць і фарміруе для сябе не нейкі новы сегмент, інструмент хаця б ускоснага утрымання лады. У гэтых умовах ніх, э, калі э, так званыя сочынскія дамоўленасці былі, канешне, існавала для яго такая пагроза, што ён можа страціць уладу, Але калі, каб яе не страціць, а прынамсім ам нейкім чынам уплываць на палітычныя працесы і падрыхтаваць для сябе пляцоўку для нейкага палітычнага, уплыву была уведзена вось гэтая канцэпцыя ўсебеларускага народнага сходу з прыцэлам на тое што пасаду прэзідэнта калі Расія будзе налягаць на сыходзе Лашенко а хаця б умоўнага з прэзідэнта пасады ён будзе так ці інакш кантраляваць пасаду прэзідэнта але пачалася вайна дарэчы жа рэферэндума якраз адбыўся адзін день амаль у адзін дзень так але адбылася вайна пры рытэты рассіі змяніць длясе для рассеі змена Лашенко не была ўжо галоўным ключом мэтай бо ён і так задаоіў ўсе патрэбы і таму адпала нават праблема правядзення гэтага рэфера реферэндум але реферэндум быў запущенны гэтая змены дыскусія у грамадстве адбылася і гэтую канстытуцыю з гэтым никому не патрэбна не мог все это спыніць ведаце калі ўжо да, Но... пачатку два з другого пратэсты будеммчы раз сказаць уже спынились Но... ісі уже відаць ведаючы што будзе напляць на Україніну уже згадзілася з лукашенко навоштавогулю тады ты реферэн Но... я думаю что Ра россияя до апошняга моманту яшчэ думаю мало што рабіць з лукашенко ці ён паводзіцца цалкам падпарадкавацца ўплывам рассею размясціць там войскі прыняць гэтыя 30 тысяч чалавек подпісаць дорожныя мапы бо памятаць яшчэ была нейкая такая неупэўненасць у тым ці падпіша Лашенко дорожныя мапы ў лістападзе ці падпіша ён агульную саюзную вайсковую дакрыну якая псіхалагічна была наважная ён гэта ўсё зрабіў Ну але трэба было лагічна завершыць гэтыя працэдуры рэферэндума тым больш што уммоўно лукашенко нешта там абяцаў так таким чынам Нам, каб таксама аднавіць легітымнасць праз рэферэндум, паказаць, што ён кантралюе сітуацыю. Таму гэтая справа была даведзена да канца ля зараз па сутнасці, сістэма стабілізавалася і яму нічога не пагражае, ён будзе кантраляваць і то і то р Ну так пустставіце здае логікі што свой час сапраўды на фоне падзея два -го года пратэстаў і ціску будзем казаць Росі ён паабяцаў гэта але потым мы ведаем памяты дзе быў некалькі варыянтаў канінстытуцыі больш радыкальнай змены а выніку ўсё сышло бы для таго што просто всебеларускі народны сход і на самой справе не сведчыць это не пра які план б а просто гэта інерцыя таго два -го года якая выдахлась вось такую форму Інерцыя, ну, інерцыя, але ўсё ж такі пэўна, як кардынальныя змены ў, ў спосабе функцыянавання ўлады ўнесеныя. Гэта і ну, перш за ўсё выстваленне усе беларускаская народная схода гэта э, стварэнне ператварэння белайрусі у ну, у партыюка канешне на дадзенова мантэна з'яўляецца просто фармальна партыі но ну, тым не менш тым не менш но ну, э, новы патэнцыял магчымасць займець суб'ектнасц у палітычнай сферы э, ну гэта э, гэта бела белая, белая русь цяпер мае э, суадносна у э, то стаіце за гэтымі вось крокамі гэтымі зменамі хай заве не радыкальными ну ты не менш я тут уже у слова кардынальнымі ну, нешта большая чым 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 касметыка э, ну хутчэй за ўсё ну так но ну, карамлёўскія сілы тут э, э, гэта тут найбольш імаверны сцэнар хоць я на стопроцаў не выключаеш таксама унутры наменклатуры наменклатура плюс славікі плюс можа быць бізнес-колы Ну я тут на ўзроўні гіпотэзаву канешне гэта гаваруалі ўсё ж такі по э, як у Лукашэнкі вось у лістападзе міу года у кантэксце стварэння ператварэння Беларусі у партыю явно было бачна што ён гэта не хоча, ты кажа, шла, абішчалі, ну ты не менш кажаш чалі нужно выполнять і у выніку ну, выполнілі гэта. Харацей кажучы ёсць нейкі нейкі суб'ект група суб'ектаў, з ну, которойй Лукашенко ўсё жі мусіць лічыцца і э, гэта э, тое што адбываецца Рф конституцыйна Р нешта большее чым касметыка. О okay. давайте у наступным раундзе паслухаем яшчэ одно меркаванне. Ці ёсць шансы што хоць у нейкай э, ступені беларускі народны сход можа быць в пэўнай ступені самастойным якой будзе функцыя гэтага органа вот меркаваннем на гэты конт подзяліўся з намі доктар палітычных навук дырэктар інтуу палітычная сферы Андей Казакевіш это будуць людзі якія некой ну, периодыяычна сюда прыязджаюць і просто фармальна зацвярджаюць межіх... і рашэнні якія ім спусцілі механізмаў по якім бы адбывалалася нейкая дыскуссия нават у межах той сістэмы якая ёсць да Я не думаю что буде с стороны Я не думаю что дзе будзе змак... магчымасць рабіць нейкія там фракцыі там ці некі группы, палітычныя якія будуцье ну, змагання да за ту іншую палітычную лінію орган будзе максімальна атамінізаваны лю не будуць удзельнічаць у падрыхтоўке рашэнняў ну, маца наваць большасць абсалютнай большасці хто будзе дэлегатамі гэтага сходу і проста іх функцыя будзе сабрацца і фармальна прагаласаваць. А гадаю двубоем палітоологигі павелусов і пётрротковска абмяркоўваюць магчымыя варианты транзіта ладу ці ён адбываецца ці ідзе что-небудзь что подказывае что гэты процесс запущены і вот калі коротко может быть в рамках бліцы не разгортваюч прошушу вас коротко адказать Ну два таких відавочных пытання ці Лукашенко стане старшынём беларусского народного схода і ці будзе ісці на прээнцской выборы 25 годзе конечно он стане старшынёй і будзе ісці на выборы 2025 -го года Пётр ваша калі выборы У мянець адказ будзе канене і на другое пытанне хутчэй за ўсёзна канене стане старшыннем і хутчэй за ўсё пойдзе на, на прэзідэнцкія выбары хоць тут я пакідаю напэўную такую інтригу, зноў жа мяне пытанце это план Аці план Б ну, то бок сыход з пасадызі наколькі моцны той магчымы суб'ект, калібо група суб'ектаў перад к которыми... з которыми он мусіць лічыць рэфамуюч сістэму цікавая, які ён страчнсся да рускагаансхода, будзе скажам так рашаць ці трэба здымаць тут... прэзідэнта ну, само вот, сябе. Т вельмі цікавая рэчка. Да. кажам пра палібюро так так званая ці пра прэзідыум. увогуле няма ніякага закону адпаведнага, які ну, прымуць. Ну, павінен прыняць але павінен быць як нават у савецкія часы прэзузіум В верховнага савета там былі вельмі шырокія функцыі што ён робіць там нават там узнагароды амністыя прызначаю выкіравала парта ты мне менш фармальна гэта было прапісана ў канстытуцыі у гэтай канстытуцыі якую ён нібы яшчэ раз там прыняў у пропісаны функцы усебеларукага народнага ссходу але не няма ніякіх канстытуцыйных зацверджанных элементаў што б супярэчыць нават гэтай канстытуцыі бо гэта будзе акты, не канстытуцыйныя актыя калі яны не ўключаны ў канстытуцыі што робіць старшыня прызыдума што робіць сам сам прызыдум умоўна я працікава чаму б яму не было паставіць ну в рамках такой нейкай там дэмакратычнасці каб его не абвінавачвалі што ён там зарплату што ему мала ўлады на пасаду гэтай старшынясе беларуска народнага сходу умоўную там самаданную ну, качанаву і айна будзе слухацца его у савецкія часы калі мы бярем нават традыцыю усе першыя са секретары Цк э, кпсс центрнтального каміитету КпС были адначасова фактычна усе э, старшынямі презідуму В верховнага советвету гэта э, дадатковая функція легітымность не заўсёды да, там так ну, бы звали, былі, но... пэ, але апошнія часы э, важно тое что для лукашенко гэта дадатковая легітымізацыя а прызначение качанавай э, восьось про тое что каза шанов Нападар Пётр э, гэта ўжо нейкае абрысаванне што есть нейкі іншы цэнтр улады ёсць нейкі іншыя групы якія могуць там гуляць у сваю гульню что небяспечна для такіх сістэм ну, так можемм тады яшчэ весці як вы ране там умоўно скажем старэйшных рэлігійных і таксама Лашенко іх узначалі цене ну, можа просто што сэнс тады навошта было этот паралельны орган ствараць каб не тогого каб тут як, як кажа Пётр для нейкіх все-таки паступовых пераходаў рэформ у уже може... no, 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 ну так но тут маем канешне тут апрача абмеркавання можна таксама выкарыстаць платформу каб падзівавацца гэтай гэтай цудоўнай сістэме аднапаллатны парламент але недастаткова прадстаўнічы відаць створана двухпаллатны каб двума спосабамі прадстаўляць народ але гэтага было недодастаткова патрэбна было стварыць усе беларускі народны сход каб таксама прадстаўнічы орган суперпрадстаўнічыый галоўны прадстаўнічы орган. No, на тут тут рашэнне праблемы вось легітымізацыі электаральная леггетымізацыя хай сабе там гэта за задушана хай сабе рысуюцца там лічбы якія якія заўгодна но тым не менш як бы ну, самі чыноўнікі перакананы што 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 тут з гэтым слаб кепскія скепскія справы як бы вельмі сумнеўная гэта, гэта легітымізацыя электаральная воз ну то э, гэта додатковая інш іншы іншая вось крыніца легітымміза поговорим пра магчымых так званых чорных хлебедзяў да ёсць такі вырасную паліталогію в жыцці ўжо калі здараюцца нейкіе нікім непрадбачаныя і раней нават скажем не верагодныя падзеі якія аднак мяняюць всю хаду всю хаду гісторыі так вось калі беларусі такое можа адбыцца асабліва на фоне того что зараз адбыўся тэра в Росси на фоне того что літаральна вось у гэты дзень сёння Лашенко там выказывался на межы там вельмі выяўнічыя мы дадзім адпоры гэта принципе нічога нового але прыехал специально на межу казаць што тут батальён будзе абраняться наш шмянскім накірунку что нагадвае сатырычны канал савецкія белеларусія але вось на момант гэтых чорных лебедзяў ці не будзе тады этотці беларускі сход этот п прызіум мы 13 чалавек ты людзьме якія реально будуць скіраваць краіны я тут яшчэ э, у працяг э, таго што вы задалі і Пётра адносна легітамізацыі бо гэта звязаныя две рэчы безумоўна крызіс электаральнаальная легітамізацыі на замене яе прыходзіць інтуцыянальная легітамізацыя праз э, фармаванне дадатковых інстытууттаў ну гэтый парламент і плюс гэты ўсебеларускі народны сход плюс яшчэ адзін канструкцыййны орган які звязаны з тым э, пра што мы ўвесь час скажам гэта на гэта рада бяспекі якая атрымала статус канстытуцыйнасці і фактычна калі нешта прыляціць нейкі чорны лебед ці белы трактор так то рада бяспекі пры смерці лукашенко атрымае ўсю поўніцу лады не прэм'ер-міністр не спікер парламенту а рада бяспекі то бок ключова з'яўляецца нават не прэзідыум а прызіум скажа нет мы голову. тут по канстытуцыі пры канстытуцыі прапісана што ў выпадку і смерці выпадковае белаусь ну no, так атак, але але але, але але рада бяспекі гэта сілавая структура гэта фактычна вайсковы вайсковы ўрад <coughs> які пры ім будзе прымаць ключовае рашчысці калі что-то гэта будзе, прымаць, так, гэта гэта будзе не вайсковы вайсковы ўрад не гаайны будуць легітымізаваць калі напрыклад вайковае становішча будзе уведзена пагоршыцца сітуацыя на фронте для рас россии рассія пачне абрынцца безумумнона гэтая група вось пра што ўгадываў Петр сілавікоў яны будуць імкнуцца захаваць уладу і яны будуць імкнуцца калі раптона з лукукашка нешта стане утрымаць ўладу абапіраючыся на сілу ну, з дадаткамі гэтых абсалютнафармальных інстытуутаў. Ну і якраз тут вось такая падвойная сітуацыя, бо безумоўна чорныя лебедзі яны сталі выклікам да гэтай сістэмы як квід. Так, неэфектыўнасць супрадзеяння гэтым чорным не, не прагназвам падзеям яна і прывяла крызісу краху сістэмы потым падчас выбару. Іх я іх можа быць вельмі шмат, напрыклад, аварыя на атамнай станцыі. Якая увесь час то працуе, то не працуе, то ламаецца то нешта там здараецца гэта небяспечна але калі мы кажам пра розныя гіпотэзы сцэары гэта адзін з тых, што вельмі небяспечнай можа давайте, може, не будзем ядерную катастрофу і атомную станцыю, але вот больш сапраўды такія э, варыянты ну блізкі на па сённяшніх навінах гэта альбо, лукашенко вырашыць весці военноене становішча альбо россияя будзе ўцягваць Беларусь больше актыўна вайну у гэтым варыянце як можна прадказаць но ну, вось гэтыя варыянты скажем беларускай ладай прадказаць Ну калі говорим пра чорных хлебеддзя то это акурат не прадказальна бо гэта значыць что что ані паводле тыпу а не паводле імавернасці гэта здарэнне мы не маем ніякай ведае тое что у разыходня закрываем дыскусію росту са столі са столей э, звальваецца пазней ужо экспост значитчыць ну пасля ўжо здарэння то э, гэта ўсё зможем там апрануць у пэўныя тлумашэнні Ну вось аналагічна квід бо так стартаванне бабарыкі там савкалы і так далее рэч который наконт который э, напрыканцы 19 -го года э, немагчыма не было а не наконт тыпу а не наконт Ну конт імавернасці прадказаць. Ну Але тут як бы пайшло гэта ў напрамку таго, што магчымасць ваеннага становішча там не ведаюкі там што нешта магло б стацца з, з лукашэнкам, Ну, канешне у такіх выпадках но ну, тут рада бяспекі так яна, э, яна Та, будь, больш варіу таксама то... вы даеце что хунта де-фато военная а не нейкія цывільныя вот гэтый структуры которых сто натварылі да і якіх далі вялікіе полнонамоцтва реально этотці беларускі народны сход не будзе не мець ніякіх полноммостваў а рада бяспекі сілавікі будуць яна так ну, фарфармальна гэта так выглядае хутчэй за ўсё і рэальна гэта будзе выглядаць воўсякім разе у тым фармаце якім мы ведаем цяпер цяперашні рэжым хоць на ну, ўжо у уже нагадваем пра тое, што чорныя лебедзі таксама могуць выскажыць у бліжэйшыя гады. Наконт ну, на нават смерці самай натуральнай смерці Лукашэнкі. для таго, каб яе сцвердзіць, то трэба, каб лекар, альбо група лекараў сцвердзіла, канене, там шараоввы такі лекарці, ці не ведаю там нейкі. Э, цал, цалкам незалежны э, лекар не будзе дапушчаны то выкі на яны толькі буду будзепершая будзе, гэты будзе, гэтая група лекараў адфильтраваная пазней гэты заключэнне будзе адфільтравана нават калі ён самойй натуральнай смерцю памёр бы то нішто не перашкодзіць што там нейкі там яд а труту знайшлі альбо наадварот можа здарыцца можа быть застррэлена але але лекары сцвердзіць что тут ну, ну просто там просто кляізнуўся no, упал но no, паслізнуўся ну no, проста добраяэрца не вытрымала ад нагрузкі ад хваляванняў за, за свой народ Я думаю <laughs> нават у такім выпадку некалькі дзён на будзе абсалютнае маўчанне гэта эпізадычна адбывала Пак, пакуль яны пакуль яны вырашаць якім чынам будзе выглядаць улада як гэта было ў Узбекістане пасля смертитане ну ну, представлены Сталина, ну лет там так паводле канституцыі ключовым палітычным воронам з'яўлялася политбюро то бок там прапісана гэта было там не быў не генеральны секретары ён выконваў фармальная функцыя менавіта политбург давайте в третьем раундзе удзельнікі сённяшм дыскусій зададзіць зададуць адзін ад одному пытанне таксама наша традыцыйная рурыка, дзе сённяшнія ўдзельнікі, ўжо даведаўшыся пра пэўныя меркаванні сваіх апанентаў могуць задда некае пытанне. Петр, што бы хацелі у Палу спытаць? Э, ну, што мы ведаем пра Лукашенко і што, э, што можа быць для яго арыентырам на далейшае жыццё? Ну, не не сама старасю яго, на ну, 70 гадоў немногога не, не мала, но ты мне менш. Гэта ўсё ж такі нешта што як бы так ну кожнага прымушае задумацца пра тое, як будзе рэшта жыцця выглядаць. Многія ў гэтым кантэксце згадваюцьчыць пра транзіт у Казахстане, што гэта такі негатыўны пункт аднясення для для Лашэнкі, што ад... пабачыўшы, што адбылося ён будзе нагамі і рукамі пирацца перад транзітам ззддро ну, боку. Як вам падаецца э, гэ, э, яго іншы пункт аднясення, тое, што са сталліным адбылося, альбо з, з, з бррэжневым, тое, што ён можа стацца такім недалужным, Чалаеккам ад імя кторага будуць прымаць рашэнні ці, на ваш погляд, гэта не, не ёсць прычына, па якой усё ж такі варта падумаць пра тое, што варта прыняць гэую гіпотэзу, што ён у сур'ёз цяпер думае пра, пра транзіт улады як спосаб пазбегнуць вот такога быцця на пасадзе вярхоўнага але марьянеткай Эскінырепліка што павел ён не доктар шфігельскі не псіхіатр ён дас политталагічны адказ Дектатары думаюць аднолькава па сутнасці таму і метады паводзінаў і кіравання яны па сутнасці аднолькавыя ну можа гэта ў маштабах вар'яацца Але адносіны да ўлады і выкарыстання ўлады заўсёды псіхалагічна аднолькавыя да самага канца пакуль не вынесуць наперад нагамі яны ніколі не бяруць нейкія не вывучаюць нейкія гістарычныя прыклады яны лішаць сябе найлепшымі яны лічаць сябе фактычна багамі і с пункту угледжання лядзяць на сваё жыццё і на сваё атачэнне ібо пеначет все-таки не адышоў хіба ельц но некттары говорили что он любіць ладу ён все-таки адышошел не адышоў чакаць калі мы кажам Ну ельцин па-перша не быў дыктатор так, ты, так мож, я зрабіў только другое калі мы кажам про пеначета пеначет зрабіў усё каб захавацца пры ўладзе нават пры на галасаванні выніках рэферэндуму хацелі адмяніць гэты вынік парабабавала яным чынам захаваць Ё... Ё А чаму ён аддаў бо вайсковыя сказалі што яны ну, не будуць падтрымоўваць ідзеянні пеначета пач... гэта была калектыўная дыкттатура мы маем дачыненне з персаналсцкай дыкттатуры у Б беларусі жорссткай і тычыцца Назарбаева Назарбае сышоў по адной простай прычыны фіззіна ён быў не ў стане фізічна юж ўж ўжо выконваць функцыі абавязкі прыз кожа блізкі да такого стану пакуль што мы не бачым калі такі станрэ будя... галават ну калі з голосасам нейкія прав ведаеце Ну гэта так вот мы тут абмяркоўвалі розныя сцэары быў сцэнар федэллі кастра які сышова даў уладу свайму брату які потым сышоў даў мы уладу на бліжным там кіраўніку камуністычнай там парты але сістэма захавалася Я думаю что такія сценары прадуманы не буду э, про э, пэўны сцэнар э, распавядать хачу гэта якраз пытанне задаць з э, спадарру пят руков ну, сказал але вяртаючыся э, да апошняга ключовага тезісу ён будзе утрымліваць уладу пакуль жывы пакуль дыха ну пакуль у стане перамяшчацца тым больш што ў гэтым будзе зацікаўленая агное атачэнне на биде... прэзідэнцкую ладу так на прэзідэнцскую маю ну, uh -huh. ключовую, ну свою, гэта, канешні, на ўладу ключовую сваю ласну гэта канешне она услаляецца ў прэзідэнцка ўлада і атачэнне у гэтым зацікаўлена або на сённяшні дзень але гэта я ўжо задам пытання Котору... вас пытання? А, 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 каго а, наш шаноны спадар Пётра лічыць а, імаверным на наступцам с-падкаемцам лукашенко вось якія пэўныя партрэты можна абрысаваць на пасадзе транзит там б ён аддал ладу вось калі вось он Это... стаў бы перад выбрам але, але хіба, хіба не гаворым про паўнату ладу але час, час частку нават паўнату вось ён ужо усяго трэба так вось ён ужо еле ходзіць і дайшоў да да высновы што ўсё ж таки трэба нешта рабіць кому на вашу думку ён бы ён напердал значитка калі гаворка пайшла про тое что трэба ну не паўнату лады аддаць у сэнсію ну, напрыклад, прэзідэнцтва і і сам сам сыходдзяіць і з прэзідэнцтва і не становіцца напрыклад старшынём усе беларуская народна сходу і можа быть таксама не займае пасаду старшыні там ціці ці сакратара рады бяспекі но ну, тады как камусьці з родных бадай што ну шукаў бы спосабы каб менавіта ну, камусьці з сынаў бадай калі разглядаць сцэнар он даверяю хо камусьці з іх даверрае што ці лічыць он што яны вытрымаюць гэту ношу ці ён лічыць что яны все разваліць ну no, тут тут усё ж такі гэты давер давер что што что што, што, што каб проста зімні не, не расправіліся пасля яго сыходу пасля поўнага сыходу ну, калі, калі гавараць пра час частковы сыход у сэнсе вось ўсё ж такі рааецца вось пакінуць пасаду прэзідэнта але пераходзіць у становіцца альбо застаецца старшыннем усебе беларускаруска народна асходу і тады канешне ты ўсебеарускі народны сход зай, атрымлівае такія рэальныя паўнамоцтвы e, маг хутчэй за ўсё застаецца уплывовым урадзе бяспекі ну то на пасадзе прэзідэнта хутчэй за ўсё для яго пасавала б ну, напрыклад качанова асоба ну, которая начыць, могла быць такой, такой прымальнай для, для публічнасці, але ну, хутчэй за ўсё дастаткова слабой, каб, каб ну, па-першая па лаяльнасць у гэтый моманах, але лаяльнасць, як ведаем, гэта рэч такая даволі э, спіская. No, але таксама слабой на выпадак калі ўсё ж такі нейкі там адсотак і мавернасці здзейсніўся б і хацела б напрыклад ну выйсці з-пад яго уплывуцьці самацціці з кімсьці схілена то каб мець магчымасць но ну, вельмі жорстка постав на место нешта такое ясно мы больше вот чорные людибедзі сскастравалі неяк на асобе лукашэнкі і менавіта вакол егоздароўя магчымасці але в тым ліку я пачаў заваць пытанне гаворычы пра магчыма там і в военные дзеянні які будуць цягнуты Беларусь і магчымы ну нейкі не ведаю хто б захацеў раптам можа быть нават самі захацелі ну Мачымы тэрат выніку якога адбываецца там з готу не ўсіх астатніх там чыста фармальных свабодаў скажем грамадзянводдзяцца военное становішча наколькі вам такі вариантыя является неабходным для улады при нейкіх можа быть абставінах ці зусім как бы гэта по-ваумал верагодна гэта верагодна калі безумоўна будуць сур'ёзныя пагрозы для лады там знешняе ці унутраныя калі ўжо не будзе магчымасцяў контроля палітычнага ці інстытуцыянальнага затым что адбываецца ў белеларусі напрыклад там умоўноолодныя бунты там ці беспрац вот два неводдзі это ніжні не уводдзі так там за часткова былі задзейснены амаль усе рэсурсы і вайскоовая нават чаго не было на ў перыяды іншых крызісаў што про тэракт бо асноўнае што прадае зараз Лукашенко у тым ліку і беларусам гэта стабільнасць ва ўмовная умовах... не так мірна неба і стабільнасці якія заўгодна дзеянні дэстабілізючыя ці падрываючы эфектыўнасць улады, так, як адбылося, напрыклад, у рассеі, ну, можна зараз там думаць, хто за гэтым стаяў і для чаго. Але допустим, што гэта быў такі вось гэты чорны лебедь які оказаўся непрадказальны і ўлада показала что она неэфектыўна для Пута якія намагаецца нейкім чынам зараз гэта выкарыстаць як мобілізацыйны фактор это для сістэмы небяспечна бо она показала что она неэфектыўна что я вядзеться войнана на тут крычать что восьось мы тут там усіх накаленей поставим але показала что абараніць свои грамадзян не ўстане лукашенко жамкнецца давесці да і унутры беларусі усяму свету что не леччы на войну не леччы на тое что нібы мяне не любіць мы захоўваемста стабильнльость немацьрак тэрракаўў ён якраз гэтую сітуацыю максімальна будзе выкарыстоўваць паказваючы што паглядзіце які беслан выкарыстоўваў як які вайну у чачні выкарыстоўва што ў нас тут стабільнасць у нас няма вайны і нават няглечы на тоа вот так, Вось гэта для яго на сённяшні момант один з самых мацнейшых фактараў легітымізацыі унутраные но ёсць розная ёсць легіамізацыя эллекральна ёсць легітымізацыя якая звязана з эфектыўнасцю державы любое вцяг Россиусь ну эту легітымізацыю бо ён на ёй трымаецца ён будзе до апошніх за год трымацца канешне мы можем тут ставить под сумне опытпытанне колькі і у яго там аўтономії гэта Ну пакуль что ён можа это путина и тлума беларусы не ход ты что беларусы гэтага з большеага не хацяць он говорит продавалваў і прадае будзе прадаваць а для беларусаў ён будзе прадаваць той хаос які ў рассіі будзе все ж такі казаць паглядзіце мы вось так на то але мы барабаронім у нас тут і вагнер для нас тут служыць і вось тэрарыстаў мы тут не пустілі разам с Пуціным яны ж там же адразу заявіў что там мы не дапусцілі пранікн тэрарыстаў ён увесь час гэта прадае на гэтым ён выжывае то бок неглечы на тыя правалы якія былі ў двадтым годзе ўсё ж такі як сёння казалася там, і ўвесь часда паўтараецца. Ён вельмі эфектыўны як ось, такі тэрран дыктатар, які адчувае момент. Па-вашаму Пётрам, можа быць гэта как бы нестабільнасць менавіта адчування бяспеки для беларусаў калі на падарвецца что гэта сааня можа самым галоўным чорным лебедзям и лукашенко ніколі это вот не можа дапусціць але не все тут у него залежць я не, ну сам сам факт дестабілізацыі тут ну, ну, лукашенко ён чалавек ну, которые асвоены з рознагароду рызыкамі поэтому калі украйнім выпадку в э, прыйшлося б увесці военноене становіш ён ну, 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 дзейнічаў бы зрабіў бы гэта і, і меў бы шансы кантраляваць сітуацыіншая справа што ну, я тут з гэтым аналізам я, ну, практычна цалкам з годенгу для яго не аплочваецца без патрэбы без патрэбы нешта такое там уводзіць альбо шукаць прэтэкстаў, каб увесці інакш кажучы там нешта інцэнізаваць ствараць нейкія там тэрракты для таго каб ну увесці военная становшь не на на нашмат простей я ему просто показывать на наваколььный свет ггляд как как свет вельмі неспокойно тут кого такая вы так, бушущем мире да, островок островок стабильность островок да, <свят> стабильность есть и в нашей программевубой где за некалькі лин до окончания мы просим наших удельников приблизна по 30 секунд выказать может быть свои э, подсумование размовы альбо сказать тое что не поспели сказать за 40 фиач вот вашихых 30 галоўнае тое што на сённяшні дзень Лашенко адчувае сябе больш-менш ў сітуацыі бяспечнай для яго палітычнай унутры беларусі унутраных пагроз сур'ёзных выклікаў няма на сённяшні дзень і І таму ён будзе імкнуцца захаваць гэтую сітуацыю у тым выглядзе, у якім яна ёсць, пазбягаць нейкіх дэстабілізуючых працэсаў, у тым ліку перамены месяцаў, прычым як калі нават сума будзе заставацца такая ж, там будзе баць пра тое, каб усе ключовыя пасты, усе ключовыя нават у сэнсеі з сімвалічным пасады былі выключна сканцнтрававаны ў яго руках. Дзякуй, Петррадковскі. Ваша слова. У учора святкавалі дзень волі праз пару дзён значная частка хрысціяаў будзе святкаваць дзень з мёртых паўстання. ёсць Лукашэнка, ёсць яго атачэнне, ёсць Ккрэмль, ёсць Путін.тымм не менш не яны апошнія слова ў гэтай гісторыі. Я веру у тое што будзе воля і будзе з мёртых паўстання дзякую слова філосаф і хрысяніам і гэта быў двубой у якім ніхто не пацярпел любой якім спадзяюся мы трошки наблізеліся да ісціны і разумення сітуацыі чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай глядзіце нашу праграму ў любы час на ютюбе дасылайце там свае ацэнкі і каментары лайкайтеайте вядома калі гэта для вас сталкам бяспечна перадачу правёў віталь цыганкоў заставайцеся з белса там.